Чацвёртая кніга цароў, раздзел 11. А Аталія, маці Ахазіі, даведалася, што сын яе памёр. Устала яна і забіла ўсіх царскіх нашчадкаў. Але Йосаба, дачка цара Ярама, сястра Ахазіі, узяла Йоаса, сына Ахазіі, і выкрала яго з сыноў цара, якіх забівалі разам з карміцелькай яго, і схавала яго ад Аталіі, каб не быў забіты у пакоі спальным. І хаваўся ён з ёй 6 гадоў у доме Господа. А Аталія гаспадарыла ў краіне. А на 7-й год Йояда паслаў і ўзяў сотнікаў, і карыйцаў, і пасланцоў, і ўвёў іх да сябе у святыню Господа і заключыў з імі дамову. І ўзяўшы прысягу з іх у доме Господавым, паказаў ім сына царскага і загадаў ім, кажучы: «Гэта загад, які вы маеце выканаць. 3-я частка вас, што прыходзіць у суботу, будзе вартаваць пры царскім палацы. А 3-я частка пры браме Сур, і яшчэ 1/3 пры браме, што за жыллём пасланнікаў, і вы будзеце вартаваць дом па чарзе. А 2 дружыны з вас, усе, што адыходзяць у суботу, будуць вартаваць пры доме Господавым пры цары. І абараняйце яго, трымаючы зброю ў руцэ сваёй. А хто ўвойдзе за агароджу святыні, хай будзе забіты. І будзьце вы з царом, калі ён уваходзіць і выходзіць». І зрабілі сотнікі ўсё, якім загадаў святар Йояда. І ўзяў кожны сваіх людзей, якія прыходзілі ў суботу, з тымі, якія адыходзілі ў суботу, і прыйшлі да святара Йояды. Той раздаў сотнікам дзіды і шчыты цара Давіда, якія былі ў доме Господа. І сталі пасланцы кожны са зброяй у руцэ сваёй, ад правага боку святыні аж да левага боку святыні, перад ахвярнікам і святыняй вакол цара. І ён вывеў сына цара і ўсклаў на яго вянец і сведчанне. І паставілі яны яго царом, і намасцілі яго, і пляскаючы ў далоні крычалі: «Хай жыве цар!» А Аталія пачула гоман народа, і, выйшаўшы да людзей у святыню Господа, убачыла яна цара, які стаяў на ўзвышшы па звычаю, і князёў, і трубы каля яго, і ўвесь народ зямлі, які радуецца і трубіць у трубы. І раздзерла яна шаты свае і крыкнула: «Змова! Змова!» А святар Йояда загадаў сотнікам, якія былі над войскам, і сказаў ім: «Выведзіце яе за агароджу святыні, і калі хто пойдзе за ёй, хай памрэ ад меча». Святар бо сказаў: «Нельга забіваць у святыні Господа». І схапілі яе і пацягнулі яе дарогай, па якой уязджаюць коні ў палац, і там была яна забіта. А Йояда заключыў дамову паміж Господам і царом, і народам, каб быў ён народам Господавым і паміж царом і народам. І ўвесь народ зямлі увайшоў у храм Баала, і зруйнавалі яго, і ахвярнікі яго, і ідалаў разбілі ўшчэнт. Таксама Матана, святара Баала, забілі перад ахвярнікам. І святар паставіў варту пры доме Господа. І ўзяў ён сотнікаў, і карыцаў, і хуткаходаў, і ўвесь народ зямлі, і вывелі яны цара з дома Господа. І павялі па дарозе да брамы цела ахоўнікаў у палац, і сеў ён на царскім пасадзе. І радаваўся ўвесь народ зямлі, і горад напоўніўся супакоем. А Аталію забілі мечам у царскім доме. Йоас меў 7 гадоў, калі стаў царом.